канешне ж, да дзеючых асоб адразу з арбітраў я распачну. Павел Каранец з города Брест. Склад каманды Uni-X Labs. Яе ачольвае цяпер ужо Кирилл Петрович Альшеўскі. Ён вяртаецца ў беларускі футбол. 7 Данил Нарчук, 11 Владимир Попов, 22 Дмитрий Зинович. Ён капітан Uni-X Labs, 30 Дмитрий Халимончиков, 32 Віталь Урбанович, Чумаченко. То гэта команда у Гомелі на родным стадыёне. Робіць перадачу наперад Віталь Урбанович. Ну вось яна. Атака развіваецца. Нарчук, перадачу ў штрафную пляцоўку. Гэта вельмі небяспечна. І калі ласка, Іван Воробьёў, 95-й нумар Uni-X Labs. Перадачы Даніла Нарчука, які ну просто шыкоўны зрабіў спорт туды бліжэй да лініі штрафной пляцоўкі. Зрабіў усе футболісты абедзвюх команд за выняткам толькі Евгений Саченко на палове поля Uni-X. Вось ён, удар па воротах і упэўненая гульня Мацвея Каўрука пасля сітуацыю бумпраму. Ну, ведаеце, так гэта робяць не так, каб вельмі ўжо сур'ёзна, але вось яна атака. Вось яна атака, якая магла, в прынцыпе, голам бумпрама скончыцца, чаму б і не. Толькі я стаў казаць, што не так надзейна мячом валодаюць. І, в прынцыпе, ёсць у чым тут дабаўляць бумпраму, як прайшла атака, а вось ён удар у бліжні вугал. Цэнтр дэф, нагадваю, жорсткі, падача. Ну і гэтую падачу перарывае грэнадзёр Дмитрий Зинович. Сидоренко на падбор супраць яго Урбанович. Сидоренко на фастаўца. Фаставец на Сидоренко. Сидоренко становішча па-за гульнёй. Гэта офсайд. Голкіпер Uni-X Labs Мацвей Каўрук, 35-й. Хапатка. Ўсё ж таки цяжкавата. Нават ужо у 9-й гадзіне вечара гуляць. З мячом Макушинский у штрафной. Прострел робіць Ярослав на месцы Каўрук. Диагонально Каплунов. Перадача. Першы на мячы. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Першы на мячы здалося мне Мацвей Каўрук, але ўсё ж таки бумпрам, я так разумею, лік зрабіў 1-1. Ужо на 54-й хвіліне. Ці? Да, ну сапраўды, ўсё так ёсць, гол гэты залічаны, а каму жоўтая картка? Няўжо Аліхану Фазылову? Ну тут трэба разбірацца. Да, памыліўся Мацвей Каўрук, безумоўна. Мяч у руках Віталя, укідвае на Лапіна. Ну што, расіянін прыдумае, няблага. І вось яна перадача Попоў. Ну што, гэта выхад сам-насам. Ох, дастало. Туравец. І закідвае ён у напрамку да Владзіміра Попова. Лапін, яшчэ адзін расіянін, Лапін. І вось ён момант, удар па воротах. Ага, і вось, быццам бы Мікіта Ўсянік павінен быў ісці наперад, аднак занадта моцна мяч ад сябе адпусціў. Прастрэл, вось ён момант для Uni-X Labs. Халімончыкаў, як не забівае 30-й нумар. Ну, мог на 87-й хвіліне вырашаць свой бок на сваю карысць. Жаўнеренка б'е па воротах моцна, і гэта сейф Мацвея Каўрука. Ну ведай, Аўсянік моцна падае. Ну і вось ён момант, і як там мяч не трапляе ў вароты. Каманда Ігора Чумачэнкі, каб атрымаць валявую перамогу. І Павел Каранец дае апошні свісток у гэтым матчы. Андрей Леня для вас каментаваў гэты матч у прамым эфіры YouTube канала АБФФ. Усяго добрага, сачыце за Макслайн першай лігай.